Больш за 3 дзесяцігоддзя ў Брэсце разам з каляднай зоркай у тэатры драмы запальваюцца зоркі класічнай музыкі. Студзеньскія музычныя вечары, несумненна, культурны бренд абласнога цэнтра. Гэты зімовы фестываль штогод пераўтварае беларускі Брэст у сусветную сталіцу класічнай музыкі. Фестивалю быть не один год, и то партнерство между государством, частной инициативой, которую мы видим в формате этого фестиваля, оно успешно продолжается. Бренд «Студзеньскія музычныя вечары» належыць Ліліі Батыравай. Гэта нават засведчана патэнтам Нацыянальнага цэнтра інтэлектуальнай уласнасці. Гэта яна 32 гады таму прыдумала фэст. І ўвесь гэты час Лілія Рыгораўна яго бяссменны кіраўнік. І як толькі ёй удаецца ў сваім шаноўным узросце штогод напаўняць фестываль новай музычнай энергіяй. Будем удивлять музыкой классической, новыми произведениями, новыми авторами, новыми артистами, новыми оркестрами. Все почти новое. Так, на 85, на 90% вообще фестиваль новый. Сёлета, як і заўсёды, уражвае геаграфія фестывалю. Беларусь, Украіна, Расія, Польшча, Літва, Грузія, Германія, ЗША і Кітай. Усяго каля 300 удзельнікаў. Сярод іх 12 вакалістаў, 5 аркестраў і 2 хора. Першы фестывальны вечар адкрыла увертюра до мажор Дмітрыя Смольскага ў выкананні аркестра беларускіх народных інструментаў Брэсцкага музычнага каледжа пад кіраўніцтвам Аляксея Захарчука. Публика принимает замечательно. Январские музыкальные вечера показывают высокий уровень исполнительства. И наш коллектив, состоящий из учащихся Брестского музыкального колледжа, показал свой уровень. Что-то получилось, что-то менее получилось, но это в процессе работы, и мы все время стремимся совершенствовать свой исполнительский уровень. Вакальнаму мастацтву народнага артыста Украіны, саліста нацыянальнай оперы Тараса Штонды захоплена пляскаюць у далоні не толькі ў Кіеве, але таксама ў Маскве, Празе, Антверпене, Роттердаме, а цяпер яшчэ і ў Брэсце. Тут украінскую зорку публіка сустрэла шквалам апладысментаў. Спявак на сцэне 28 гадоў. Зараз, кажа Тарас Барысавіч, велізарным калейдаскопам праносяцца ўсе выступленні. Артыст прайшоў шлях ад музыканта сельскага клуба да саліста вядучых тэатраў свету. Цяпер успамінае, як у дзяцінстве саромеўся спяваць і аддаваў перавагу футболу. Але потым хлопчыку падарылі пласцінку Фёдора Шаляпіна. Я стал отчаянно петь под него. Действительно, в ванне так звучит хорошо. И пластинка, ну, играет в комнате, как сейчас сказали бы, под плюс. И мне так, если наши голоса сливались с великим Шаляпиным, мне казалось, что я примерно уже так же и пою. И потом, когда я понял, что одно дело петь под пластинку, а другое дело постичь эту тайну великого искусства Шаляпина, которая недостижима. До этой вершины нельзя дойти. Но поднимаясь к ней, человек растет над собой, совершенствуется. И если потом кто-то так сравнит, конечно, это приятно. Но я хочу подчеркнуть, что Шаляпин вершина недосягаемая. Добра я магу толькі спяваць, кажа Тарас Барысавіч, быццам гэтую ісціну ведаў усё жыццё. Ніякую іншую прафесію ніколі не разглядаў. Зараз у опернага спевака шмат планаў, але ў шчыльным творчым графіку з радасцю знайшоў час завітаць у Брэст на студзеньскія музычныя вечары. И когда ты выходишь на сцену, то все, что было, забывается. И на какой бы ты сцене не был, а Брест – это серьезный европейский город, это нужно быть не вообще хорошим певцом или даже где-то звездой, а вот здесь и сейчас. Нужно спеть так, чтобы оправдать ожидания людей, завоевать их сердца. Это все новые для меня люди. Здзіўляла веліччу свайго голасу і лаўрэат міжнародных конкурсаў беларуская оперная спявачка Аляксандра Момінава. Это отдача, это всегда энергетическая отдача. И как бы тяжело мы не готовились к этим фестивалям, конкурсам каким-то, всегда, когда выходишь, ты получаешь в 100 раз, в 1000 раз больше, чем ты отдавал на подготовку. Госці з нямецкага Равенсбурга, сімфанічны духавы аркестр пад кіраўніцтвам Харальда Хепнера, здзіўляў публіку ў другі фестывальны вечар. Праграму адкрыў твор «Гімн Юпітэру» з аркестравай сюіты «Планеты» Густава Холста. Потым апалачская увертюра Джеймса Барнса і іншыя творы вядомых кампазітараў. I like the whole festival because there's a very warm Нам падабаецца атмасфера ў Брэсце, бо нас прымаюць тут вельмі цепла, як і іншых артыстаў. Таму творчы клімат тут вельмі спрыяльны. З такімі цеплымі пабрацімскімі сувязямі, якія існуюць паміж Равенсбургам і Брэстам, мы неаднаразова прыязджалі сюды на фестываль, і нам гэта падабаецца. And that's a very big honor for us. Другі раз на студзеньскія музычныя вечары завітала прадстаўніца Кітая Джу Хэлімен. Першы раз оперная спявачка ўдзельнічала 2 гады таму. Сёння ж прывезла ў Брэст кітайскую народную песню і нават нашу, беларускую. У вас все зрители были очень культурные, и там все хорошие. И я часто на сайте смотрела, там очень хорошие фестивали, много участников из разных стран. И считаю, это очень высокий уровень, поэтому я хочу часто приезжают и участвуют. Салістка Вялікага тэатра Расіі Вікторыя Каркачова на студзеньскіх музычных вечарах таксама ўжо другі раз. У Брэст прывезла арыі і некалькі рамансаў Чайкоўскага, Рахманінава. У горадзе над Бугам маладая спявачка знайшла для сябе асаблівую атмасферу. Для меня это теплый прием, прекрасно очаровательный город. Вот вчера была возможность немножко прогуляться по городу, потому что первый раз не удалось, к сожалению. И вчера было время, и немножко погода такая пасмурная, но тем не менее я насладилась городом. Симпатичный такой городок, очень милый, очаровательный. Ну и для меня еще лично мой, получается, прадед родом из Бреста, поэтому для меня это вот еще какое-то личное такое тепло. Арыі і рамансы на высокім узроўні выканаў таксама артыст маладзёжнай трупы Вялікага тэатра Расіі Рыгор Чалідзе. И в небо звезду. Мне очень понравилось город. Я очень рад, что я здесь, потому что вот во время войны мой дедушка здесь умер, здесь воевал, и для меня вот очень большая честь здесь и петь, и присутствовать. И посох мой благословлял, и эту верную слугу, и всех от краю и до краю, и солнце свет, и ночь и В первую очередь, ну, петь, конечно, так, что как я хочу перед публиком, потому что если я буду петь хорошо, и если я буду чувствовать, что я хорошо пою, для публики тоже это хорошо будет. Трэці фестывальны вечар у Брэсцкім тэатры драмы адкрыў украінскі камерны хор «Сафія». Кіяўляне прадставілі калядную праграму. Са сцэны прагучалі духоўныя песнапенні і народныя кампазіцыі. Бурныя апладысменты і захапленне ў вачах публікі. Зала яшчэ доўга не хацела развітвацца з кіеўскімі артыстамі. Здесь очень похожий менталитет зрителя, который действительно ценит искусство, который не просто ходят потому что на концерты, потому что это модно или потому что так надо, а это люди, которые хотят обогатить свою душу, получить какое-то удовольствие от того, что они слушают и смотрят. Впервые я за границей в качестве гастролирующего композитора, что очень, очень приятно и очень теплый прием. Публика очень отзывчивая. Был бы очень рад побывать здесь еще раз. Я впервые в Беларуси, мне здесь очень нравится. Прекрасная страна, у нас с вами очень много общего. Першымі ў заключны вечар фестывалю на сцэну Брэсцкага тэатра драмы выйшлі госці з Гомеля. Камерны хор Гомельскай абласной філармоніі. Калектыў — лаўрэат міжнародных конкурсаў і фестываляў. Алена Сакалова — мастацкі кіраўнік і дырыжор хора. У канцэртнай праграме камернага хору разнастайная палітра харавой музыкі. Тут шэдэўры царкоўнаславянскай духоўнай музыкі, вакальна-харавыя мініяцюры, творы беларускіх аўтараў і руская замежная класіка. А на закрыцці студзеньскіх музычных вечароў яшчэ і жартоўныя кампазіцыі. Заболела голова. Вы в пятнице. Ко мне приходите. Ты кого же я люблю? Ты кого же я люблю? У другім аддзяленні заключнага вечара выступіў Дзяржаўны акадэмічны сімфанічны аркестр Рэспублікі Беларусь пад кіраўніцтвам Аляксандра Анісімава. Упершыню завітаў у Брэст на студзеньскія вечары Альберт Нідель, саліст оперных труп Паўночнай Амерыкі і Еўропы, а таксама Балтыморскага опернага хору. У суправаджэнні акадэмічнага сімфанічнага аркестра Беларусі оперны спявак прадставіў публіцы разнастайны рэпертуар. На розных мовах, у розных жанрах. Арыі Анегіна, Рыгалета, Фігаро і не толькі. Все эти партии действительно очень тяжело довольно-таки петь, потому что менять стили надо периодически, разная техника присутствует для такого исполнения. Естественно, что это непростой тест. Фестиваль очень-очень профессионального уровня, и его можно ставить наряду с остальными международными ведущими фестивалями. Почему бы и нет? Здесь выступают мастера выдающиеся, то есть ничем не уступая тем других фестивалей, множество которых проходит в Европе и в других странах. Мечтами ходом не возврата, от невозврата, не обнаружу души моей. Я вас люблю любовью брата, и, может быть, еще нежней. Или может быть, или может быть, еще сильней. Во-первых, я себя здесь очень хорошо чувствую, как дома. Вот. Но организация очень хорошая. Это, конечно, благодаря человеку, который все это создавал и до сих пор активно занимается этим, Лилия Григорьевна Батарева. Рэкордная колькасць вакалістаў стала асаблівасцю 32-х музычных вечароў. А за ўсю гісторыю ў гэтым фестывалі ўзялі ўдзел каля 7 тысяч музыкантаў і выканаўцаў з 36 краін. Я счастлива тем, что это понимает и городская власть, и областная власть, очень поддерживают и все-таки заинтересованы, потому что всегда приходят, всегда знают, что музыка не подведет. Здесь высокий стоит требовательный подиум. За 32 гады фестываль выхаваў у Беларусі асаблівую публіку. Разам са студзеньскімі музычнымі вечарамі тут расла музыкальная культура. Мне все приятно. Вы знаете, во-первых, это общение, во-вторых, отдыхаешь с удовольствием, впечатлений очень много. Потом делишься этими впечатлениями со своими коллегами. Усе 4 дні 32-го фестывалю прагрымелі з поспехам, а тое, што быць і 33-му, няма сумненняў.